насколько сильный сигнал по интернету, потому что сейчас у StreamYard такая проблема большая. Ну вось я калі зараз скажу, вы мяне без перабою чуеце? Комфортно? Будем различивать, что так и будет. Прывітанне ўсім. Спадзяюся, што усе бачаць ужо ў нас у эфіры. Мы спіс еўрапейскі выбар, і сёння перш за ўсё я хачу даць слова лідару нашага спіса Валерыю Мацкевічу, а потым мы пойдзем ужо па пытанням. Калі ласка, Валерый, пачніце, распавядзіце трошкі про тое, што такое каардынацыйная рада, чаму мы ідзем усе ў каардынацыйную раду, што для нас важна, як для спіса еўрапейскі выбар. Ну і перш за ўсё хачу, канешне, сказаць, што мы тут трошки увядзем у вас у курс, што такое каардынацыйная рада, але потым мы хацім пачуць ваши жаданні, ваши чаканні, ваши пытанні і адказаць на іх. Таму пачнем з Валерыя, калі ласка. Прывітанне, дарагія сябры, прывітанне беларусы. Вельмі рады, што мы тут сабраліся ў нядзелю, што мы такія натхнённыя, што мы такія змабілізаваныя і неабыякавыя адносна тых выклікаў, тых чаканняў, якія нас аб'ядноўваюць. Я пачну з таго, што пачну з анонса. Сёння на Белсаце выходзяць такія асноўныя дэбаты лідараў спісу, у якіх я таксама прымаю удзел. Гэта будзе ўвечары, і калі у вас ёсць такая магчымасць, гэта па Менску 19-й, і ў залежнасці ад таго, дзе вы знаходзіцеся, то ўжо лічыце, у колькі гэта часе менавіта для вас будзе. Там по цэнтральнаеўрапейскаму часу гэта 20:00 падаецца, ну і далей глядзім, як сонейка ідзе, так, вакол зямлі. Вось там якраз будзе цікава, таму што ёсць дыскусія, кожны са спісаў прадстаўляе сваё бачанне, чаму он ідзе ў каардынацыйную раду, чым хто ад каго адрозніваецца праграмамі, прыярытэтамі, бачаннем будучыні. Будзе цікава, не сумна, дакладна. А цяпер вяртаюся з тым, пра што вось Аліса папрасіла падзяліцца. Я, напэўна, пачну з такіх асноўных рэчаў. У нас на сённяшні дзень каардынацыйная рада дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці Беларусі — гэта прадстаўнічы орган, які імкнецца зрабіць усё, каб адстойваць на палітычным найперш узроўні інтарэсы беларускага грамадства. Беларусаў, яшчэ раз падкрэсліваю, не ў залежнасці ад таго, дзе з нас хто вымушана, часова альбо пастаянна і невымушана знаходзіцца ці пражывае. Хоць з гукам. Вось. І шмат было пытанняў, навошта каардынацыйная рада. Так, от прашу адключыць мікрафон, у каго ён выпадкова ўключыўся. Значыць, дык вось, у нас у канфігурацыі інстытуцыі дэмакратычных сіл існуе, па суці, тры такія асноўныя інстытуцыі. Гэта офіс Святланы Ціхановскай, гэта аб'яднаны пераходны кабінет і каардынацыйная рада. У кожнага з гэтай інстытуцыі ёсць свая унікальная роля. Мы можам таксама, калі будуць пытанні, я больш падрабязней пра гэта распавяду. У каардынацыйнай рады гэта роля такая аб'ядноўваючая ты інстытуцыі палітычныя найперш, за якія прагаласавалі беларусы,
тыя інстытуцыі, якія атрымалі тыя палітычныя структуры, тыя найбольш моцныя грамадскія аб'яднанні, якія пераадолелі 3% бар'ер, яны праходзяць у каардынацыйную раду і маюць магчымасць уплываць на павестку, на стратэгію, а таксама на тактыку рэалізацыі супольных рашэнняў. Так, рашэнні прымаюцца дэмакратычным чынам, праз галасаванне, праз распрацоўку пэўных заяў, рэзалюцый, пастаноў, і пасля слуханняў, дэбатаў яны ўжо перадаюцца ў аб'яднаны пераходны кабінет, а таксама праз існуючыя механізмы рэалізуюцца. Рэалізавацца яны могуць праз камунікацыю з міжнароднымі партнёрамі. Я нагадаю, што адна з такіх нашых задач гэта выціскаць, я дазволю сабе такое слово, такую дэфініцыю, прарэжымныя структуры альбо рэжымныя нават афіцыйныя структуры з тых ці іншых пляцовак міжнародных і імкнуцца, каб менавіта мы і нашы галасы там чулі. Ну, напрыклад, калі мы кажам пра парламенцкую асамблею Рады Еўропы, раней там была дэлегацыя Лукашэнкі, цяпер там дэлегацыя дэмакратычных сіл, якая сфармаваная каардынацыйнай рады. І гэта фактычна такі інструмент уплыву, гэта магчымасць даносіць нашы пазіцыі, уплываць і ўносіць праўкі ў рэзалюцыі, а рэзалюцыі часам гэта не проста рэкамендацыйныя дакументы, гэта аснова для будучага законатворчасці парламентаў, нацыянальных парламентаў краін не толькі Еўразвязу, тому што ў Рады Еўропы уваходзіць не толькі 27 членаў Еўразвязу, а там нашмат больш і шырэйшае поле з краін суседак, і у тым ліку перыядычна прыязджаюць прадстаўнікі таксама Злучаных Штатаў. Вось, гэта толькі адзін з прыкладаў. Таксама, безумоўна, з улікам таго, што каардынацыйная рада ўзгадваецца і ў акце аб дэмакратыі, то і каардынацыйная рада гэта ўсё ж такі магчымасць адкрываць пэўныя дзверы мясцовай адміністрацыі, адміністрацыі штатаў. Гэта тое, што дадае палітычную вагу, калі мы адвакатуем мясцовыя інтарэсы беларусаў ці выклікі, з якімі беларусы сутыкаюцца. І паколькі ў каардынацыйнай рады ёсць такая перадгісторыя легітымацыі і ўжо такое пэўнае міжнароднае прызнанне, то гэты інстытут, ён дае такую вымяральную вагу і з'яўляецца такой візітнай карткай ці такім ключыкам, праз які можна адчыняць тыя дзверы, якія немагчыма адчыняць, напрыклад, нейкай добрай, нават аўтарытэтнай грамадскай арганізацыі ці ініцыятыве. Гэта я адмыслова такімі даволі такой чалавечай мовай дзялюся, каб мы все адчувалі вось гэтую важнасць і неабходнасць, таму што, канешне, важна еднасць, так, што гэта пляцоўка, якая аб'ядноўвае нас усіх і трымае нас такой у адзінай павестцы, але таксама ёсць вельмі канкрэтныя вынікі працы, вынікі функцыянальнасці каардынацыйнай рады. Я вельмі разлічваю на тое, што будуць пытанні удакладняючыя адносна нашай дзейнасці, таму што ў нас ёсць, я шчыра скажу, што у папярэдняй кадэнцыі па шэрагу прычынаў, я думаю, што справядліва будзе сказаць, мы маглі б больш надзяляць увагі беларусам і праблематыкі беларусаў, якія знаходзяцца ў Злучаных Штатах Амерыкі. І я вельмі хачу і вельмі усцешаны, што гэта меркаванне нашага спісу, што мы мусім вельмі дакладна мець уяўленне пра сітуацыю, пра выклікі і пра тое, што мы можам надалей рабіць разам. Для гэтага нам трэба дакладна пачуць вас, усіх тых, хто сёння да нас далучыцца, ўжо далучыўся. Вось. Напэўна, тут я пастаўлю коску і хацеў бы, каб нашыя чальцы так працягнулі. Дзякуй.
Напэўна, Аліса, так разумею. Так, вялікі дзякуй, Валер, за тлумачэнне, што такое каранацыйная рада, што яна дадае беларусам. Я хачу дадаць ад сябе, што гэта унікальная магчымасць для беларусаў абраць і аддаць свой голас за тых, хто насамрэч адстойвае і адвакатуе інтарэсы беларусаў па-за межах, перш за ўсё, у розных міжнародных інстытутах. І я трошки хочу звярнуць увагу на тое, як будуць праходзіць выбары, як будзе праходзіць галасаванне, хто мае магчымасць прагаласаваць. Магчымасць мае прагаласаваць усе беларусы, у якіх ёсць на руках пашпарт Беларусі, либо пашпарт новай Беларусі краснай. Калі у вас пратэрміновы пашпарт, ён таксама падыходзіць, але ёсць магчымасць, што гэта сама сістэма спрацуе не з першага раза, таму што такія былі прыклады на прошлых выбарах 2 гады таму, калі з пратэрміновымі пашпартамі толькі з другой ці з трэцяй папыткі прахадзіл голас. Як можна будзе прагаласаваць? Гэта будзе 2 магчымасці. Першая магчымасць — гэта веб-версія, то бок вы заходзіце на сайт, які будзе апублікаваны на сайтах Каранацыйнай рады. Мы таксама зробім рэпост у сваіх соцсетках ці на 3 слонах на платформе вы можете знайсці гэтую спасылку. Вы заходзіце на веб-сайт, і там усё вельмі проста. Вы праходзіце спачатку верыфікацыю, то бок гэтая сістэма вельмі похожая на ту сістэму, калі вы, напрыклад, адкрываеце для сябе банкаўскі рахунак онлайн, то бок вы праходзіце верыфікацыю, паказваеце свой пашпарт, потым робіце селфі, і такім чынам сістэма вас верыфікуе і прызначае для вас асабісты код. І потым з гэтым кодам вы галасуеце, то есть у вас з'яўляецца сторонка, дзе пазначаны ўсе спісы. Вы абіраеце спіс. Канешне, мы будзем вельмі ўдзячны, калі вы прагаласуеце за еўрапейскі выбар, за нас. Трошки крыху пазней мы будзем размаўляць аб тым, чаму менавіта за нас, і што мы можам зрабіць для беларусаў, і што мы плануем рабіць для беларусаў. І потым цісніце на кнопку «Галасаваць», і потым вот з гэтым кодам, з гэтым хэштэгам, хэшам, вы маеце магчымасць таксама пераправерыць, ці залічаны ваш голас за той спіс, за тую фракцыю, за якую вы аддалі яго. Другая магчымасць — гэта непасрэдна праз эп, праз аплікацыю прагаласаваць, то бок вам патрэбна тады скачаць гэтую аплікацыю на свой мабільны тэлефон, усталяваць яе, і там такая ж сістэма, калі вы праходзіце верыфікацыю. Калі ёсць пашпарт новай Беларусі, то вы клікаеце, што ёсць пашпарт, і вас адразу у вас з'яўляецца спасылка на пашпартны цэнтр, дзе вы прахадзілі верыфікацыю. Але, наколькі я разумею, гэта пытанне складанае для амерыканскай дыаспоры, таму што не было магчымасці у беларусаў у Амерыкі получыць гэты паспарт, атрымаць гэты пашпарт. Таму тут, хутчэй за ўсё, будзе проста 2 магчымасці праз верыфікацыю, ці гэта веб-версія, ці гэта аплікацыя. Вось такія магчымасці. Гэта спачатку кажется трошки складана, што неабходна праходзіць нейкую верыфікацыю, потым галасаваць, але перш за ўсё гэта пытанне бяспекі, таму што гэтая сістэма, якая зараз зроблена, яна будуецца на сістэме блокчейн, то бок ні ў кого няма доступу да адзінай базы дадзеных усіх выбаршчыкаў. Вашы дадзеныя знаходзяцца
у блокчейн-сістэме, але яны змешаны ўсе, і ніхто не мае да іх доступа, даже тыя, хто ствараў гэтую платформу, праз якую будзе адбывацца галасаванне. Таму гэтая сістэма такая, ну, не складаная, але там ёсць неабходныя крокі, як верыфікацыя. Ну і, канешне, гэта выключае той момант, калі адзін чалавек можа прагаласаваць некалькі разоў, напрыклад, за адзін спіс ці за некалькі спісаў адначасова. Вось. Калі у нас ёсць пытанні, давайте адказваць на пытанні, таму што сёння для нас было вельмі важна пачуць беларусаў, які знаходзяцца ў Злучаных Штатах Амерыкі, пачуць пытанні. Вось я бачу на экране адно пытанне. Цікачоў, у Амерыкі няма ніякага пашпарта на руках. Як вы зможаце вырашыць гэтую праблему, бо другі раз запар яны не змогуць галасаваць? Так, зразумела пытанне, і яно насамрэч вельмі важнае. Я магу адказаць як кіраўніца штабу нашага спіса, што мы ўжо пыталіся зрабіць. Перш за ўсё, калі толькі з'явіліся звесткі, што будуць і калі будуць адбывацца гэтыя выбары, мы даслалі ў выбарчую камісію запыт на тое, каб стварыць магчымасць для тых людзей, якія не маюць ніякіх беларускіх пашпартоў, але яны застаюцца грамадзянамі Беларусі. Тут ёсць разныя прычыны, таксама і калі ты палітычны ўцякач і ў розных краінах еўразвязу, напрыклад, як у Аўстрыі, дзе я таксама знаходжусь, у мяне таксама няма пашпарту беларускага на руках. Мы адправілі запыт, каб беларусы мелі магчымасць праз гэтую сістэму правесці верыфікацыю не праз пашпарт, а праз беларускі пашпартны цэнтр, які выдае пашпарт Новай Беларусі, таму што калі ты атрымліваеш пашпарт Беларусі і праходзіш вось гэтую верыфікацыю, у них ёсць базы дадзеных, хто з'яўляецца грамадзянінам Беларусі. І яны могуць выдаваць нейкую такую сведку аб тым, што ты з'яўляешься беларусам. І вось мы запытвалі ў камісіі, ці ёсць магчымасць дадаць у гэтую сістэму галасавання, гэтую платформу, вось тую магчымасць, каб беларусы маглі праходзіць верыфікацыю праз пашпартны цэнтр Беларусі. Нам адказалі, што гэта немагчыма тэхнічна, таму што сістэма не прадугледжвае вось гэтыя верыфікацыю праз нейкую паперу, якая не мае ніякіх водных пазнакаў, як пашпарт. Потым мы адпраўлялі таксама запыт у камісію, дасылалі аб тым, каб зрабіць магчымым праводзіць верыфікацыю праз віды на жыхарства ці нейкія права, напрыклад, на аўтамабіль ці нейкія іншыя дакументы, якія выдаюць іншыя краіны, напрыклад, Злучаныя Штаты Амерыкі. Але мы таксама, на жаль, атрымалі адказ, што на сённяшні дзень мы запытвалі аб гэтым у камісіі на пачатку красавіка, і тады камісія адказала нам, што ўжо няма часу. Яны спасылаліся на адказ Паўла Лібера, што ўжо няма часу дадаваць гэта ў тую платформу, якая ўжо распрацавана. То бок, з нашай стороны мы зрабілі ўсё магчымае, каб спрасціць гэтую працэдуру верыфікацыі для тых, хто не мае па розным прычынам пашпартоў на сваіх руках і хто не мае магчымасці атрымаць пашпарт Новай Беларусі. Мы таксама працавалі з пашпартным цэнтрам разам з Глебам, каб даслалі абсталяванне, якое дазваляе, каб у Амерыкі малі магчымасць беларусы здымаць адпечаткі пальцаў і каб потым дасылаць беларусам у Амерыцы гэтыя пашпарты Новай Беларусі. Але тут таксама нейкія затрымкі з боку пашпартнага цэнтра, і вось спадзяемся, што напрыканцы гэтага тыдня ці на наступным тыдні нешта адбудзецца і яны дашлюць гэта ўсталяванне. Але насамрэч, канешне, я разумею, што гэта
не зменіць сітуацыі і не дазволіць усё ж прагаласаваць вот на гэтым тыдні для тых беларусаў, якія не маюць пашпартоў. На жаль, гэта так, але з нашай стараны, з нашага боку мы пытались нешта зрабіць, не нешта, а зрабілі шмат крокаў, каб прапанаваць тое, што магло б спрасціць гэтую сістэму верыфікацыі. На жаль, нічога не атрымалася, але тут таксама ёсць пытанні да выбарчай камісіі, і мы адпраўлялі гэтыя пытанні. Таму спадзяемся, што наступных выбарах нешта зменіцца, таму што насамрэч гэтае пытанне павінна было ўжо быць паднята яшчэ і зімой ці восенню. Вось ёсць наступнае пытанне. Я просто дадам, да, Аліса, я напісаў гэта ў чаціку. Я лічу, што пытанне пашпарту і ў прынцыпе магчымасці беларусам не ў залежнасці ад геаграфіі і ў тым ліку беларусам, якія ў Амерыцы пражываюць. Я бачу просто, што ёсць такі вялікая цікаўнасць і запыт на новы нацыянальны пашпарт. І я думаю, што мы ўсё ж такі даб'емся таго, каб прыехала машынка для здачы біяметрыі у Штаты, і пасля можна было там, каб высылалі ўжо гатовы пашпарт там праз умоўны там DHL ці спецыялізаваную дастаўку. Вось, у прынцыпе, перамовы такія вядуцца, тым больш, што ў пашпартным цэнтры зараз таксама пэўная адбываецца рэструктурызацыя, там, каб, ну, скажем, больш эфектыўна вялася праца, больш была арганізавана, просто таму што ёсць разуменне, што можа пашырыцца спецыфіка сервіса, ну, ці, скажем, з улікам вось шматлікіх акалічнасцяў трэба пэўныя накірункі дзейнасці, скажем, больш удасканальваць, скажу так. Таму я думаю, што мы гэта просто записываем сабе ў такую даволі тэрміновую задачу, так, нават без прывязкі к галасаванню, тому што я разумею, што для беларусаў Амерыкі гэта такі можа быць таксама дадатковы інструмент ідэнтыфікацыйны, так, это фактычна гэты пашпарт, таму ў любым выпадку будзем вырашаць. Так, дзякую. Вось пытанне бачылі пра арганізацыю, ці ёсць у нас ці працуем ли мы з рознымі палітычнымі фондамі, арганізацыямі, ініцыятывамі на палітычным узроўні, ці ёсць у нас розныя праекты інфармацыйныя ці іншыя, да якіх могуць далучыцца беларусы. І вось тут, наверное, я перадам слово Вольге Зазулінскай, калі я не памыляюсь, яна можа адказаць на гэтае пытанне, і дадаць ад сябе буквально літаральна хвіліначку, што крыху пазней я адкажу на пытанне, чым наша унікальнасць нашага спісу, і тут я закрану якраз таксама пытанне тых праектаў, якія ўжо сёння працуюць. Вольга, таму табе слова. Вольга, ты чуеш нас? Так, ладно, тады я буду адказваць на гэтае пытанне по арганізацыям. Так, мы супрацоўнічаем з рознымі арганізацыямі, палітычнымі фондамі, і тут насамрэч няма сэнсу пералічваць, таму што на сённяшні дзень у нашым спісе знаходзяцца людзі, якія працуюць у 12 краінах свету на розных кантынентах, і кожны з нас працуе з палітычнымі фондамі па месцах свайго жыхарства, працуе з рознымі арганізацыямі, працуе з местнымі ўладамі вось у тых краінах, дзе мы знаходзімся. І таму тут мы можам зацянуць наш эфір на паўгадзіны, каб пералічыць гэтыя арганізацыі. Але насамрэч ёсць шмат
праектаў, якія мы ўжо сёння робім і да якіх могуць далучыцца беларусы як удзельнікі і як тыя, хто можа падтрымаць гэтыя праекты. Ну, раз я ўжо адказваю на гэта пытанне, я перш за ўсё буду рэкламаваць маю школу, якую я заснавала для беларусак. Гэта бясплатная школа IT-адукацыі для жанчын з Беларусі, які знаходзяцца ўнутры краіны ці па-за межах, які знаходзяцца ў складаным становішчы, фінансавым складаным становішчы, ці яны адносяцца да ўразлівых груп. У маёй школе зараз працуе 5 курсаў па розных накірунках. Гэта перш за ўсё IT накірунак, гэта праграмаванне з дапамогай штучнага інтэлекту. Па-другое, это англійская мова, прафесійны ўзровень, гэта AI-памочнік, гэта як выйсці, гэта такія каротенькія курсы, як выйсці ў фрыланс, як стварыць уласны брэнд, як прапанаваць сабе і працаўладкавацца ў міжнародныя арганізацыі. Гэта бясплатна для беларусак. Можна наўпрост зайсці на сайт areaai.org, і вы там знайдзеце кнопку «Падаць заявку», і, калі ласка, запоўніце заявку, калі гэта вам цікава, і мы будзем апрувіць гэтую заявку там у тэрміне 5-6 дзён. Вось гэты праект вы можаце далучацца як удзельнік, удзельніца. Вы таксама можаце падтрымаць гэты праект фінансава, таму што гэты праект, ён не існуе за кошт нейкіх грантаў. Гэта мой уласны праект, які я раблю за свае ўласныя грошы, але насамрэч, калі будзе больш трошкі рэсурсаў, мы можам пашырыць магчымасці для беларусак, пашырыць колькасць курсаў, якія мы прапануем для беларусак. І ўжо сёння у нас было больш за 40 вучаніц, але была дыаспаральная канферэнцыя, і пасля яе таксама прыйшло шмат новых удзельніц, і таму сёння ўжо падлік ідзе як больш за 160 асоб, якія вучацца, і былі гэтыя апрувленыя заявкі. Вось, і зараз на сённяшні дзень больш за 40 жанчын, гэта жанчыны, якія знаходзяцца ўнутры краіны, у Беларусі. Вот 2 з іх ужо скончылі курсы, атрымалі сертыфікаты і знайшлі сабе працу ў IT. То бок мы зараз праз такія праекты можам паўплываць на жыццё беларусаў таксама ўнутры краіны. Вось, і тут я падыходжу да тых праектаў. Таксама у нас ёсць праекты па падтрымке палізняволеных, таксама жанчын, па падтрымке сем'і, якія выхоўваюць дзетак з асаблівасцямі. І тут я перадала слова тым, хто працуе ў сацыяльным блоку. Але самае галоўнае, што я хачу казаць, наш спіс, я тут ужо падыходжу да унікальнасці, наш спіс — гэта спіс, які збіраўся па прынцыпу кваліфікацыі, экспертнасці і кампетэнцый. Кожны з нас — гэта не выпадковы чалавек, кожны з нас — гэта эксперт у розных накірунках, якія адпавядаюць нашай праграме. Таму зараз перадам слова іншым, і каб распавялі больш пра праекты, якія ў нас ёсць у сацыяльным накірунку. Можа, Ірына Маклейн можа распавесці. Дзякую, Аліса. Насамрэч, так, то, аб чым вы казалі, што ў нас існуе цэлая плеяда экспертаў і экспертак у розных накірунках. Тое, чым мы займаемся, напрыклад, у галіне сацыяльнай палітыкі, гэта вялікі шэраг праблемаў. Гэта і дзеці, як вы ўжо падкрэслілі, з асаблівымі патрэбнасцямі, і таксама жанчыны, якія сутыкнуліся з праблемамі хатняга гвалту, і
людзі старэйшага ўзросту, дзе ўжо яны сутыкаюцца з праблемамі пенсіённых выплат і таксама прызнання пенсіі ў розных краінах. Але ж таксама важна дадаць, што тое, чым мы займаемся, гэта вельмі цяжка акрэсліць у 3 ці 4 хвілінах, таму што тым, чым павінны, напрыклад, у Беларусі займацца цёткі з начосам, якія сядзяць у райсабесах і аблвыканкамах, мы займаемся гэтай працай сапраўдна, і мы дапамагаем беларусам асімілявацца у сітуацыях, якіх яны сябе знайшлі ў эміграцыі. І гэта часта не толькі пра дапамогу канкрэтную, пенсія ці інваліднасць, ці такія практычныя крокі, якія жанчына можа, напрыклад, аб якіх можа не ведаць, як далучыцца да ніякай праграмы дапамогі. Гэта таксама тое, які фідбэк мы атрымліваем ад людзей. Гэта тое, што людзі хочуць ведаць аб тым, што яны не засталіся адзін на адзін з сабой за мяжой. Таму што часта об этом кажам, але шмат людзей забывае аб тым, што людзі з'язджаюць вымушаная эміграцыя, яна прыносіць зусім іншыя праблемы, ніж эміграцыя планаваная, арганізаваная. Калі ты едзеш на ніякае месца, ты ведаеш, што ты будзеш рабіць. Калі ты апынуўся з адной торбай і з 2 дзецьмі за мяжой, гэта зусім іншыя праблемы. І гэтыя праблемы, яны для нас новы вызов, тому што я, напрыклад, працую ў галіне сацыяльнай палітыкі ў Шатландыі праз 15 гадоў ўжо, і я магу сказаць, што тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы за мяжой, яны іншыя, таму што людзі не дома. І не таму, што людзі не ведаюць, што рабіць, а таму, што ў людзей вельмі часта атрымліваецца псіхалагічны, эмацыйны блок. Людзі не могуць звярнуцца за дапамогай, они напросто знаходзяцца ў такой сітуацыі фриз, калі яны замарожаныя. І гэтая дапамога, гэта зварот пра дапамогу, гэта часта пра тое, што каб яны ведалі, што нехта ёсць побач. І тое, чым займаецца не толькі прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі, а таксама велізарнае мноства арганізацый дапамагаючых. І ў нашым спісе ёсць прадстаўніцы і прадстаўнікі гэтых арганізацый, і таму, мне здаецца, мы ў вельмі бяспечнай сітуацыі, таму што ў нас шэраг напрамкаў экспертызных, а не толькі некий адзін досвед у галіне, там, я не ведаю, эканомікі ці палітыкі. У нас вельмі такая вузкая спецыялізацыя ў спісе. Дзякуй. Мне падаецца, было б, дарэчы, сказаць пра тое, што вельмі важнае значэнне, калі браць сацыяльны накірунак, грае нашая праца. І тут я гляджу на Вольгу і на Ксенію, што датычна палізняволеных, сем'яў палізняволеных, былых палізняволеных. І акурат тут пытанне супрацы і палітычнай адвакацыі, што да напаўнення міжнароднага гуманітарнага фонда. Вольга, калі ты нас чуеш, можа, ты крыху больш пра гэта сказала. Таксама наше разуменне патрэбы стварэння сацыяльнага фонда, які пакрываў тыя накірункі, тыя кластары, якія не можа на сабе відумадаліць і збраць на сабе міжнародны гуманітарны фонд, але па такому ж прынцыпу нам вельмі важна стварыць гэтую скарбонку, з якой бы мы маглі дапамагаць былым добраахвотнікам, загінулым добраахвотнікам і іх сем'ям, людзей, якія пацярпелі ад хатняга гвалту ці сутыкаюцца з пэўнымі выклікамі пры вымушанай, скажу, напэўна, нават слова, дэпартацыі. І вельмі такіх шмат балючых, я б сказаў, накірункаў, якія мы імкнемся закрываць, і робім усё, каб закрываць іх напоўніцу. Для гэтага трэба, канешне, сістэмныя рэсурсы. Шмат робіцца. Тут дзякую, гляджу на сябраў, на чальцоў нашага спісу.
але з дапамогай вашай, дарагія сябры, я перакананы, што мы зможам рабіць гэта больш сістэмна і больш эфектыўна. Ольга, я тут перадаю табе слова, бо гэта твоя дзялка, як кажуць у нас. Да, дзякую вялікае, Валер. Ці чуваць мяне? Дайце мне знаць. Чуваць. Да, дзякуй, сябры, што вы сёння знайшлі час. Па-першае, прыйсці на гэтую сустрэчу онлайн. Для нас гэта вельмі важна. Што датычыцца працы маей асабістай прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы, то трэба сказаць, што ў трэцяй кадэнцыі Коордынацыйнай рады быў выпрацаваны дакумент, які задэклараваў, што ёсць две прыярытэтныя групы па дапамозе, і гэта палізняволеныя і добраахвотнікі. Што я маю на ўвазе? На сёння мы сутыкаемся з вялікай праблемай транснацыянальных рэпрэсій, калі, па-першае, рэпрэсіі ўнутры краіны яны не прыпынены, людзей продовжують сажаць у турмы. У нас колькасць палізняволеных, на жаль, не зніжаецца, яна плюс-мінус каля 1000, і гэта дэкларуюць праваабарончыя арганізацыі. Людзі вымушаныя з'язджаць ці пад ціскам улады, да, калі вызваляюцца па тэрміну, ці ёсць прыклады вызвалення па памілоўкам, так званым, калі людзей прымусова дэпартуюць. І гэта гвалт на гвалт, я лічу асабіста, такога не павінна быць, але, на жаль, мы працуем з наступствамі на сёння, і гэта вялікая праблема. Да, існуе такі інструмент, як Міжнародны гуманітарны фонд. Гэта вялікая дапамога ўсім дзейным арганізацыям, якія сёння дапамагаюць палізняволеным, якія знаходзяцца і ўнутры краіны, чыі сваякі за кратамі, і тым, якія ўжо вызваліліся на сёння, маюць патрэбу ў рэсацыялізацыі і рэабілітацыі медычнай, а таксама закрываць свае базавыя патрэбнасці па-за межамі Беларусі. Гэта вызов для нас, як для грамадства, таму што калі гэты працэс прымусовай дэпартацыі не будзе спынены, калі не будуць створаны ўмовы ўнутры Беларусі, каб людзі не з'язджалі па-за яе межы, то мы сутыкнёмся з вялікім гуманітарным крызісам. І я, як чалавек, які ўжо больш за 5 гадоў працую ў гэтай тэме, працую ўнутры, працую рукамі, я як ніхто магу сказаць, што недастаткова сродкаў, недастаткова тое, што мы маем, каб забяспечыць усе патрэбы гэтай мэтавай групы, такой мэтавай групы, як палізняволеныя. Што датычыцца дапамогі добраахвотнікам, былым добраахвотнікам, то сёння я бачу вялікую праблему, і гэта пытанне таксама павінна стаяць у прыярытэце, і мы павінны казаць на ўсіх пляцоўках, што гэтыя людзі ўвогуле выключаны з нейкіх стандартных праграм дапамогі. Все, што яны маюць, гэта прыватныя зборы, гэта прыватныя ініцыятывы. Нема ніякага інструмента кшталту Міжнароднага гуманітарнага фонда, дзе мы б маглі гэтыя сродкі выдаткоўваць на гэтую мэтавую групу. І таму акурат ідэя створвання фонда сацыяльнай падтрымкі магла б уключыць у сябе такую групу, як добраахвотнікі, былыя добраахвотнікі і сем'і загінулых. Мы ведаем, што гэта сем'і загінулых, гэта сем'і, якія маюць і дзяцей, гэта і сталыя бацькі. На сёння няма сістэмнага падыхода ва ўкраіне, каб выплачваць грошы сем'ям загінулым, таму што яны не выплачваюцца па прыкмеце грамадзянства ні беларусам, ні расейцам, нават тым, хто загінуў ці ваюе ва ўкраіне. Ёсць такі маркер, да, грамадзянства, і ўсе працэсы яны акурат гэты маркер замінае усім іншым працэсам. Таму мы маем, па-першае, падымаць больш пільна пытання і палізняволеных, і добраахвотнікаў у гэтым складзе Коордынацыйнай рады. Мы маем мэту, каб ўсё ж таки было адбудавана ўзаемадзеянне паміж Коордынацыйнай радай, прадстаўніцтвам па сацыяльнай палітыцы, ці ўвогуле АПК і офісам Святланы Ціхановскай. Таму што мы ўсе маем вялікую моц. Калі беларусы аб'ядноўваюцца і хацяць нешта зрабіць, і мы шмат разоў ужо гэта пацверджвалі адзін аднаму, то ў нас все атрымліваецца. Таму моя асабістая мэта, калі мы кажам пра тое, чаму я ў Коордынацыйнай радзе, то моя асабістая мэта, каб як мінімум гэтыя две мэтавыя групы атрымалі паўнавартасную дапамогу.
Дзякуй вялікі, Ольга. Зараз я хочу попросіць, каб Кацярына Баўрэ прыняла таксама ўдзел у нашым стрыме зараз і распавяла больш пра пашпарты, пра дапамогу, якую яна стварае для беларусаў у Францыі, таму што яна працуе не толькі з беларусамі, якім патрэбна дапамога ў легалізацыі, але і таксама з жанчынамі, якія пацярпелі ад хатняга гвалту. І гэта вельмі важная праца, якую акрамя нас, на жаль, ніхто не зробіць. Вось перадаю слово Кацярыне Баўрэ, а потым пойдзем далей па пытанням. Добрый дзень, ці мяне чуць добра? Дзякуй. Шмат у нас пытанняў таксама наконт таго, як мы ставімся, што частка беларусаў у міграцыі стамілася ад палітыкі. Як адна з тых беларусаў, якая ў свой час таксама стамілася ад палітыкі, я лічу, што гэтае пытанне трэба яшчэ разглядаць з той пазіцыі, што як аддзяліць наше простае жыццё ад палітыкі. У нас увогуле большая частка жыцця, яна складаецца з той самай палітыкі. Але нават калі мы вядзем там дзіцё ў школу, калі мы записываемся там на нейкія курсы ці ва універсітэт, усё гэтае жыццё гэта складаецца таксама з палітыкі стаўлення да іншаземцаў, з палітыкі таго, з кім мы з'яўляемся, з палітыкі таго, як мы да гэтага ставімся. Таму я лічу, што нельга аддзяляць палітыка, наше жыццё ці там жыццё нашых дзяцей. Гэта розніца, яна стварылася ў Беларусі рэжымам спецыяльна для таго, каб людзі не цікавіліся сацыяльным жыццём, каб людзі не цікавіліся тым, як далей жыць ім і як ім уплываць на іх жыццё. Таму я лічу, што нельга падзяляць наша нейкая штодзённасць ад палітыкі. Мы ўсе ў палітыкі. Мы ўсе ў палітыкі тады, калі мы бярым адказнасць на сваё жыццё, калі мы бярым адказнасць пра то, што нам рабіць далей. Ці мы вернемся назад у Беларусь, каб паказаць нашым дзецям дом, хату, нашы бабулі, дзе яны жылі, дзе бацькі іх праводзілі лета. Мы становімся часткай нашай палітыкі жыцця тады, калі трэба адстойваць нашы правы. Мы становімся часткай палітыкі тады, калі мы пакупаем, нават набываем кніжкі на беларускай мове і расказваем казкі на беларускай мове да сваіх дзецяў. Гэта ўсё частка нашага жыцця. Не трэба раздзяляць паняцці мы жывём наше жыццё, ці мы займаемся палітыкай. Гэта ўсё ўзаемасвязана. І мы становімся часткай нашага жыцця і адказным за нашым жыццё тады, калі мы не робім гэтую розніцу, калі мы адказваем за тое, што мы будзем рабіць. Гэта таксама адказ на тое пытанне, а навошта нам гэта і надо, усе гэтыя выбары, не выбары, удзел у вашых спісах ці не ў спісах, і ўвогуле пра што гэтыя нашы з вамі сустрэчы. Гэта сустрэча пра тое, што калі мы дзержымся неяк асобна ад таго, што адбываецца вакол нашых беларусаў, мы ніяк не можам на гэта паўплываць. І мы можам згубіць тое, што нас аб'ядноўвае, тое, што робіць нас сільнымі і магутнымі і адзінымі. Так, да мяне ёсць яшчэ одно пытанне. Яшчэ ёсць одно пытанне, на якое я паспрабую адказаць наконт гендернай роўнасці дапамогі беларускім жанчынам у эміграцыі. Насамрэч, гэта вельмі складанае пытанне ў адрозненне ад апошняга, таму што жанчыны ў эміграцыі яны пакутваюць зашмат псіхалагічна. Частка пакутвае не толькі псіхалагічна, але яшчэ і фізічна, на жаль. І з-паза
не вельмі добрага валодання мовы у замежжы, з-за таго, што незразумела, як дзейнічаць у той или іншай сітуацыі, каб не нашкодзіць сабе. Шмат жанчынаў закрываецца ў сваім жыцці, не выносіць аніякіх пытанняў, каб ім дапамаглі звонку. Я распавяду некалькі прыкладаў такіх вельмі жывых, але безасобных. У мяне былі некалькі выпадкаў, калі жанчыны да мяне звярталіся у сітуацыях сямейнага гвалту. Сямейны гвалт — гэта ўвогуле вельмі дрэнная сітуацыя, таму што гэта і маральна цяжка, і стыдна жанчыне звярнуцца да кагосьці, каб яе не пачалі вінаваціць у тым, што ты ж сама да гэтага давяла, ты ж сама такая-сякая, што ж ты раней пра гэта не падумала, ці чаго ж ты маўчала. То бок у слабую пазіцыю. Гэта праблема асабліва жорсткая ў замежжы. У замежжы, таму што не ведаеш, да каго звярнуцца. Не ведаеш, ці ты звярнешся ў паліцыю, і потым яны патэлефануюць у сацыяльнай службы і ўвогуле дзяцей забяруць. Яшчэ складаней, калі, напрыклад, гэта жанчына, якая жанілася з іншаземцам. Тут паўсюль потым вітаюць байкі пра тое, што ён забярэ від на жыхарства, нешта там напіша, і ўвогуле не будзе магчымасці ні сабе неяк абараніць, ні дзіця. Дзіця забяруць, а жанчыну адправяць у сваю краіну. Насамрэч, збольшага гэта неправда, і таму вельмі вялікую увагу трэба надаваць інфарміраванню нашых жанчынаў пра тое, што можа рабіцца, як трэба сабе паводзіць, куды звяртацца, якія ёсць службы, да якіх трэба звяртацца, якія ёсць службы, да якіх трэба звяртацца пасля, напрыклад, паліцыі. Трэба таксама добрую увагу дадаць спісам тых праваабаронцаў і перакладчыкаў, якія дапамагаюць у гэтых сітуацыях. Я ведаю таксама, што Ірына Маклейна рабіла добрую працу па гэтаму і добрае інфармаванне, таму слова зараз перадам Ірыне, каб яна ўжо далей распавяла пра гэтую тэму. Дзякуй. Я ведаю, што ў нас не шмат часу засталося, таму я вельмі хуценька дадам. Было б цудоўна, калі б нехта з суполкі Злучаных Штатаў далучыўся да нашай працы, таму што сумесна паміж аб'яднаным пераходным кабінетам, прадстаўніцтвам па сацыяльнай палітыкі і народнымі амбасадамі ідзе праца па то, аб чым Кацярына казала, такія маленькія метадычкі, дапаможнікі па кожнай краіне, куды звярнуцца жанчыне, але у народных амбасадах у праекце мы ідзем трошку шырэй, куды звярнуцца беларусу, калі ты сутыкнуўся з цяжкай сітуацыяй, калі там пераехала табе машына, калі вызвалі цябе са школы, там дзіцёнак там нешта нарабіў, ты не ведаеш, куды званіць. Таму калі ёсць такі запыт у беларусаў Амерыкі, мы будзем вельмі радыя папрацаваць з вамі у, напрыклад, прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы, гэта да Ольгі Зазулінскай. Што тычыцца народных амбасадаў, у нас у чаце дыпламаты ёсць прадстаўніца свая, гэта Надзея Нортан, і таму з Надзеяй мы заўсёды на сувязі, таму праз Надзею будзем рады папрацаваць на гэтую тэму. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я тут хачу таксама дадаць пра інтэграцыю жанчын у эміграцыі. Перш за ўсё эканамічную інтэграцыю, таму што калі мы гаворым пра жанчыну ў эміграцыі, яна часта з'яўляецца залежнай, напрыклад, ад свайго мужа, ад сваіх сваякоў, ці наўпрост залежна ад сістэмы, у якой яна жыве, ад уладаў, ад правіл заканадаўства, якое
так ці інакш абмяжоўвае яе магчымасці. І вось тое, што мы робім, вы ўжо чулі тут, што сёння, што ў нас ёсць прадстаўнікі народных амбасад, прадстаўніцы розных арганізацый, таксама прадстаўніца па сацыяльнай палітыкі у аб'яднаным пераходным кабінеце. Я таксама вось стварыла гэтую школу для жанчын. Мы шмат чаго робім менавіта для жанчын, таму што мы разумеем, што менавіта жанчына перш за ўсё з'яўляецца адносіцца к уразлівай групе, калі яна залежная і калі яна у тым ліку залежна фінансава ад кагосьці, ад сістэмы ці ад мужа ці ад сваякоў. І вось тое, што мы робім, напрыклад, зараз, на жаль, няма Анастасіі Свірковай, якая таксама ёсць у нашым спісе, і яна жыве ў Аўстрыі. Мы працавалі разам у гэтым накірунку. Гэта тое, каб жанчыны ў эміграцыі ў той краіне, дзе яны знаходзяцца, атрымлівалі розныя гранты, каб рабіць свой уласны бізнес, ці атрымлівалі гранты на адукацыю па сучасных прафесіях, якія патрабаваныя ў той краіне, дзе знаходзіцца жанчына. Таму што толькі праз вось гэтую эканамічную інтэграцыю мы можам дамагчыся, каб жанчына адчувала сябе бяспечна, спачатку фінансава, а потым ужо і у тым ліку і фізічна, таму што гэта адно, калі ты фінансава залежыш, тады і у табе няма магчымасці кудысьці ўйсці і гэтак далей. Гэта ўсё мы, як жанчыны, таксама сутыкаліся з гэтым у сваім уласным жыцці, таму мы ведаем, якія ёсць праблемы, якія ёсць пытанні, якія ёсць перашкоды, і мы працуем у розных накірунках. Таксама я б хацела дадаць, каб Ксюша Луцкіна сказала, як таксама жанчына, якая перажыла на сябе менавіта рэпрэсіі, была у турме. Дзякую за слова. Я хочу сказаць, што я адношуся, як падаецца, да ўсіх уразлівых груп, пра якія тут сёння казалі, але пры гэтым ніякай ахвяры я сябе не адчуваю. І хочу сказаць наступнае. Калі вы адчуваеце сябе ахвярамі, то неабходна ісці да псіхолага, і у нас дастаткова шмат розных ініцыятыў, якія гэтую дапамогу прапануюць. Гэта тое, што стварылі самі беларусы за тыя гады, пакуль я адсутнічала, і гэта вельмі цудоўна. І вельмі класна, што ў нашым спісе ёсць жанчыны і мужчыны, якія займаліся вось гэтай стварэннем працы, стварэннем сістэмы дапамогі, якую можна памацаць рукамі. Але ўсё ж такі мы ідзем у палітычную структуру. А палітыкі, як кажа наша калега Вольга Зазулінская, я з ёй згодная на 100%, не павінны, не тое, што не павінны, мы не маем магчымасці стварыць часам вось тое, што можна памацаць. Класна, што ёсць цудоўныя праекты ў Алісы, у Кацярына, у Ірыны, Вольга Зазулінская сістэмна гэтым займаецца. Але галоўнае, што мы можам рабіць зараз у межах каардынацыйнай рады, гэта адвакатаваць інтарэсы беларусаў. Адвакатаваць інтарэсы палітзняволеных і тых, якія сёння за кратамі, і тых, якія будуць выходзіць і з тымі праблемамі, якімі мы сутыкаемся. А фактычна мы адвакатуем праблемы і павінны адвакатаваць не проста праблемы тых беларусаў, якія будуць выязджаць, а гэта будзе. І з тых людзей, якіх 235 чалавек засталося ў Беларусі, у вельмі з апошняй групы, мы павінны быць падрыхтаваны да таго, што частка гэтых людзей выйдзе, таму што жыццё будзе для іх створана немагчымае, гэта немагчымасць сацыялізавацца. І фактычна сёння тут мы займаемся адвакацыяй інтарэсу і беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі таксама. І гэта вельмі важна. Гэта неабходна рабіць яшчэ і на палітычным узроўні. Мы, каб наўпрост не заглынуцца тымі праблемамі, які ў адзін момант, з якімі мы сутыкнёмся. І, канешне, вельмі важная праца і вельмі класны наш спісак менавіта тым, што ў нас ёсць канкрэтныя ініцыятывы, якімі займаюцца народныя амбасады, якімі займаюцца прадстаўнікі і прадстаўніцы нашага спіса асобна. Але важна і тое, што каардынацыйная рада дазваляе нам выходзіць да вялікіх парламенцкіх інструментаў, якімі мы маем магчымасць карыстацца. Я маю гонар
ўжо сёння, дзякуючы майму удзелу ў дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, адвакатаваць інтарэсы і беларускіх палітзняволеных, і інтарэсы жанчын, і праблемы. Увогуле, было пытанне, якая праблема для беларусаў самая галоўная сёння. У нас так шмат праблем, часцей за ўсё гучыць праблема легалізацыі. І рэальна каардынацыйная рада дазваляе гэтыя праблемы прасоўваць яшчэ і на парламенцкіх узроўнях. Яна дадае новы штуршок, як мінімум, да агучвання гэтых праблем. Дзякуй вялікі. Тут ужо пытанне было па беларусам, які баяцца дэпартацыі. Таму, наверное, лепш перадаць словы Глебу ці Івану, якія працуюць у гэтым накірунку, каб яны распавялі, што рабіць, куды звяртацца, як мы можам дапамагчы. Саша Широковой, которая в комментариях там спрашивала про тему белорусского паспорта и кто будет собирать данные. Немножко вопрос не про КС, но все-таки отвечу. Паспортные, вообще все либо данные, заявитель, который подает заявку на паспорт, будет доставлять на сайте. Поэтому важно изучить сам сайт, наверное, стоит туда зайти, прочитать. Да, вот сбор информации для отримання паспорту для белорусов у США будет проходить праз Глеба Ивашкевича. Вот, поэтому первичные данные вы будете оставлять на сайте Белорусского паспортного центра. Коли есть больше вопросов касаемо, как это все будет работать, я советую дождаться официальной презентации и снять абсолютно все вопросы касаемо получения каких-либо данных Глебом Ивашкевичем. Вот. А что касаемо вопроса про... Многие белорусы в США живут в неопределенности и боятся депортации. Что вы готовы сделать, чтобы помочь таким людям? Особенно тем, кто в ожидании своих решений. Наверное, зайду с конца. Те, кто в ожидании своих решений, значит, они уже, скорее всего, прошли интервью. Интервью у нас сейчас... Выдача решений по интервью сейчас у нас на данный момент заморожена, поэтому кроме как ждать, ничего не остается. Но, как показывает практика, если не произошло никаких задержаний там, в процессе интервью, либо сразу после, то вероятность 99%, что все вот будет хорошо. Так, белорусы в США живут в неопределенности и боятся депортации. Тут важно понимать, почему они боятся депортации и почему они живут в неопределенности. То есть, если есть политическая составляющая, если грамотно оформлен кейс, если есть хорошее основание для своей защиты в суде, то я пока не понимаю, чего вам бояться. Да? То есть, да, у нас есть случаи задержания, случаи каких-то непонятных судебных решений, но, в общем, тенденция такая, что те, кто сюда приехал и подал политический кейс, и который его может подтвердить, да, находятся, в принципе, в более-менее устойчивом положении. Если вопрос о том, что белорусы боятся, которые подали политический кейс в надежде, что это как-то пройдет, сможете как-то это доказать, то да, наверное, тут есть вопросики. Могу, наверное, передать слово Ване, но перед этим хочу сказать, что комментарий, который архибеглый, можно обратиться ко мне напрямую, можно позвонить ко мне по телефону, можно отправить заявку на моей инициативе БРС, и мы, в принципе, плотно пообщаемся, обсудим конкретно ваши переживания, конкретно ваши вопросы. Дякую. Передаю, наверное, слово Иване, а затем Воле. Всем доброе утро, добрый вечер. Вопрос был касательно работы прошлого секретариата первичной организации БРСМ. Отвечаю. В БРСМ я никогда не состоял, но работал. Мне было 20 лет. Я уже на то время был в оппозиционной деятельности, но искренне верил, что можно что-то изменить. На месте работы никто из тех, с кем я работал, в структуру не верил. Все прекрасно понимали, что происходит. Ничего
сверх того, за что могли уволить, либо мы старались делать по минимальному, и очень много помогали людям. Это, мне кажется, на первый вопрос ответ. Второй есть. Нас примушали в университете уступать. Я не вступал в БРСМ вообще никак. Если честно, у меня вопрос, как они меня взяли туда. Ну, зная всю мою подноготную и в университете, что мы проводили благотворительные и оппозиционную деятельность, и с листовками, и концерты, и очень много всего было. Есть еще какие-то вопросы? Передаю за слово Глебу. Если можно, может быть, еще что-нибудь скажи про Америку. Спасибо. Глеб, если ты слышишь, скажи про Америку, а я после тут бачу про штосьці про полиграф пишут, я хочу прокомментовать. Хорошо, я услышал и говорю, что хотел бы еще, чтобы Оля Зазулинская добавила со своей стороны, что касается иммиграции и поддержки иммигрантов в США. Поэтому... Мяне чуваць, я буду кожнага разу пытаць. Да, дзякуй вялікі, Глеб, што перадаеш мне слова. Я адкажу на пытанне ў тым ліку, што мы можам рабіць для тых беларусаў, якія сутыкаюцца з цяжкасцямі па міграцыйным пытанням у ЗША. Па-першае, больш за год таму мы стварылі працоўную групу, у якую ўваходзіць Глеб Івашкевіч. Ён спачатку ўваходзіў як прыватная асоба, а потым ўсё ж такі мы правялі агульную сустрэчу з асацыяцыяй беларусаў Амерыкі. Ён быў вылучаны для гэтай працы з АПК і офісам Святланы Ціхановскай. Гэта група ўжо працуе больш за год. Гэта група, якая ўжо адбудавала пэўныя механізмы, як мы можам супрацоўнічаць. Мы заўсёды давяраем верыфікацыі тых беларусаў, якія непасрэдна пражываюць у Амерыкі, да? Таму што трэба разумець, што як працуе ўсё ў Европе, мы ўжо дакладна вывучылі, але сёння мы стукаемся з праблемамі менавіта ў міграцыйных пытаннях у Амерыцы. У нас ёсць паспяховыя кейсы, і гэта не хлусня і не пустая інфармацыя. У нас ёсць прыклады, калі ўжо чаліні і чальцы нашай працоўнай групы выступалі сведкамі ў амерыканскіх судах. І людзі былі вызвалены, для людзей была не канчатковае, але прамежкавае станоўчае рашэнне прынятае. Таму я не ведаю, якія гарантыі мы можам даць, але я дакладна магу сказаць, што, па-першае, мы ўжо працуем, гэта не сістэмны падыход, але ў нас увогуле няма сістэмных падыходаў, таму што мы кожнага дня сутыкаемся з праблемамі і выклікамі, і мы рэагуем на выклікі. І калі глядзець геапалітычна, то ніхто не думаў, што змена палітычнага курсу в Амерыке прывядзе да таго, што мы будзем бароцца за беларусаў в Амерыке. Гэта апошняе, пра што я думала ў сваім жыцці, але сітуацыя ёсць такая, якая яна ёсць. Таму мне падаецца, што важна сказаць, што мы ставім таксама на мэце у Коордынацыйнай радзе стварыць камісію, ці не камісію, ці неяк яно будзе па-іншаму называцца, мець некую іншую назву, але якая будзе непасрэдна займацца адвакатаваннем пытанняў для беларусаў у ЗША. Дзякуй. Так, я, наверное, хотел бы поотвечать на остальные вопросы. Да, поотвечаю, Глеб. Да, я чуть-чуть дальше так мельком смотрю. Александр Широкова пишет, дык у США існуе ўжо ініцыятыва, якая працуе. Глеб Івашкевіч быў у бордзе, але праз неэтычныя паводзіны і скажэнне інфармацыі ў ЗМІ зашел и протягивает свою темную гулью. Как обычно, начну с конца. 2 инициативы, 3 инициативы, 4 инициативы – это всегда лучше, чем 0, либо 1. Это по-першее. Второй у тебя вопрос чуть ниже, Александра. Ці есть подтверждение, что праца ідзе больш за год, как инициатива, калі инициатива Глеба Івашкевича была агучана толькі зараз у час предвыборчай гонки. Мне подается, ты можешь спросить ответ на этот вопрос у
сооснователя Байэкшена, члена списка ОГП Евгена Здановича, который обратился ко мне по час встречи с Сергеем Тихановским в Нью-Йорке и попросил помощи в создании и продвижении его проекта, который называется Байэкшен. Вот. Тому как бы пытание снято, и если хочется похейтить, моя личка всегда открыта. Здесь как бы мы собрались для того, чтобы отвечать на какие-то конструктивные вопросы, а не обкидывание чего-то в чью-то сторону. Вот. Дякую. Зараз Валер, ёсць там про пытанне полиграф. Мгм. Так, я хотел бы поделиться с вами, господарство. Дякую любому выпадку, хто піша про гэта. Я ведаю, что тема полиграфа, ці як яго яшчэ па старинке называли детектор хлусні, гэта такая часам спекуляцыйная тема, тому что тыя, хто не праходзіў яго альбо не ведаюць спецыфікі, як развіваецца зараз гэта індустрыя, якім чынам адбываюцца гэтыя праверкі, тут ж шмат вакол гэтага такога флёру, шмат таких дыскусій. Я неаднойчы праходзіў поліграф з розных аказій з улікам таго, што маю доступ да пэўнага ўзроўню інфармацыі, які просто патрабуе па нашым унутраных протаколах узаемнай бяспекі, праходжання, рэгулярнае праходжанне поліграфа. І наогул я з'яўляюся такім евангелістам поліграфа, калі так можна сказаць. Але тут ёсць вялікае але. У пытанні з поліграфам заўжды ўзнікае пытанне, хто яго праходзіць, кваліфікацыя спецыяліста, якім чынам збіраюцца і асабліва як захоўваюцца дадзеныя. Таму што вось для тых, хто запытвае пра поліграф, заўжды ключавое пытанне – гэта бяспека таго чалавека, які праходзіць поліграф, таму што гэта заўжды сенсітыўны вельмі момант, бо поліграф это не толькі адказ на пытанне да ці не, гэта часам паглыбленне ў прадмет, які даследуецца. І таму вельмі важна сістэма, якая мусіць быць выбудавана для таго, каб дадзеныя не былі і не было рызыкі перадачы дадзеных трэцім асобам, і в прынцыпе, каб дадзеныя захоўваліся ў зразумелых і бяспечных руках. І тут пытанне нават не даверу, а дасканалай выбудаванай сістэмы. Напрыклад, у каардынацыйнай радзе было некалькі такіх захадаў, ініцыятыў, калі адны з груп, яны імкнуліся ініцыяваць, каб поліграф праходзілі ўсе чальцы координацыйнай рады, і сама ідэя гэта не кепская. Я лічу, што сама ідэя, яна мае, ну скажем, у такіх варунках, у якіх мы працуем, яна мае права на існаванне, але на сённяшні дзень якраз вядзецца праца менавіта вось над тым, каб гэтая працэдура была забяспечана згодна з усімі стандартамі і з усім згодна з запытамі і людзей, і структуры. Таму што з майго вопыту я ўжо сутыкаўся з тым, што людзі маглі ініцыяваць праходжанне поліграфа, пасля, ведаеце, ставілі пад сумнеў прафесіяналізм поліграфолага. І гэта насамрэч недапушчальна. Але калі мы кажам пра кваліфікаваны поліграф, калі мы кажам пра гэты кваліфікаваны поліграф, ён каштуе, як правіла, пэўных рэсурсаў. Тут не пытанне, хто за яго плаціць, але пытанне пра тое, што гэта сервіс, які аказвае прафесіянал, і, в прынцыпе, як і любы сервіс, ён вымагае пэўных рэсурсаў. І гэтыя рэсурсы, іх можна знаходзіць ці толькі самім, умоўна кажучы, калі сам чалавек забяспечвае праходжанне ўласнага поліграфа, што не заўжды можа быць, ну, скажем, магчымым, так? Альбо калі ёсць
скажем, беларусы, напрыклад, якія выбарцы, якія былі зацікаўлены ў тыя, каб кандыдаты праходзілі поліграф. Але ў любым выпадку гэта пытанне, яно стаіць на павесткі дня. Мы абмяркоўвалі гэта сярод членцоў нашага спіса. Я не заўважыў ні ад каго нейкай адмоўнай рэакцыі ці негатоўнасці, ці жадання пазбегнуць ці нейкай алергічнай рэакцыі на пытанне поліграфа. Таму, адказваючы на вось гэтыя ўсе такія сумарна адказваючы на ўсе каментары, якія звязаны з поліграфам, так, у мяне персанальна, як у лідара спіса, станоўчае стаўленне да практыкі праходжання поліграфа, але я падкрэслю, гэта пытанне з пункту гледжання практыкі прымянення будзе здзейснена толькі тады, калі мы будзем разумець, што кожны з чальцоў спісу знаходзіцца ў бяспецы адносна захавання дадзеных. Дзякуй, сябры. Я думаю, што я даволі поўна адказаў на гэта пытанне. Ну, калі хтосьці хоча дадаць, калі ласка, я так разумею, у нас бракуе часу ўжо. Дзякуй вялікі ўсім за ваши пытанні, за каментары чальцоў спіса. Я хацела бы напрыканцы дадаць тое, што, канешне, Координацыйная рада у ідэальным варыянце гэта прадстаўнічы заканадаўчы орган. Так павінна было бы быць, калі б мы мелі нашу краіну, дэмакратычную краіну. Але, на жаль, гэта не адбываецца зараз, і зараз мы маем прадстаўнічы выбарчы орган, калі ёсць унікальная магчымасць у беларусаў аддаць голас за тых, хто нешта сёння робіць для беларусаў, клапоціцца аб жыцці беларусаў за мяжой і ўнутры краіны. І вось у гэтых умовах Координацыйная рада трошки пераўтвараецца ў нейкі такі орган, які аказвае сервісныя паслугі. Так можа паказацца, але насамрэч, што такое палітыка? Калі мы размаўляем аб тым, што такое палітыка, што яна робіць, навошта яна наогул патрэбна, палітыка гэта тое, што робіць жыццё людзей лепш. Ці наадварот. І тут, калі ёсць дэмакратычная краіна, у людзей ёсць магчымасць абіраць тых, хто робіць лепш ці горш, і гэта выбар людзей. Вось у беларусаў зараз ёсць гэтая магчымасць абраць тых, хто робіць іх жыццё лепш, прасцей, дапамагае ім. І так, гэта не зусім тое, што павінна быць у ідэальным варыянце, як прадстаўнічы заканадаўчы орган, але гэта тое, што працуе сёння. І наш спіс – гэта дакладны прыклад таго, як можна дапамагаць беларусам, якія знаходзяцца як унутры краіны, так і па замежжах, як на палітычным узроўні адвакатуе інтарэсы беларусаў праз розныя міжнародныя інстытуты, еўрапейскія інстытуты, таксама праз местныя ўлады, так і на ўзроўні стварэння ініцыятыў розных праектаў, якія напрамую паўплываюць на жыццё беларусаў, якія дапамагаюць беларусам працаўладкоўвацца, атрымліваць бясплатную адукацыю, сучасную адукацыю, якія дапамагаюць беларусам атрымаць дапамогу як фінансавую, так і іншую дапамогу, медыцынскую дапамогу, праз розныя праекты, ініцыятывы, праз кантакты, сувязі і стварэння вось гэтых аб'яднанняў, дзе людзі збіраюцца, беларусы збіраюцца, каб дапамагаць іншым беларусам. І гэта галоўная унікальнасць і адрозненне нас ад іншых спісаў, таму што іншыя спісы, так, яны прапануюць вельмі добрыя праграмы, але гэта наўпрост лозунгі, папулізм, гэта нешта пра нейкую будучыню. Мы таксама працуем над будучыняй Беларусі. Мы распрацоўваем зараз эканамічныя рэформы, сацыяльныя рэформы для будучай Беларусі. Але сёння галоўнае – гэта дапамога беларусам тут, зараз,
і сёння. І каб гэтая дапамога была адчувальна для беларусаў, нягледзячы на тое, што беларусы жывуць як у Злучаных Штатах Амерыкі, у Вільнюсе, у Варшаве ці недзе яшчэ ў іншых краінах. Гэта нас аб'ядноўвае. Мы тыя людзі, хто сёння ўжо робіць для беларусаў добрую працу і дапамагае беларусам. Дзякую вам усім за пытанне, і я заклікаю ўсіх прымаць удзел у выбарах Координацыйнай рады, галасаваць за спіс номер 2 еўрапейскі выбар, галасаваць за нас. І зараз я перадам слово лідару нашага спісу Валерыю Мацкевічу. Сябры, калі вы з намі прабылі гэтую гадзіну 15 хвілін, то напэўна штосьці у нашай размове і штосьці для вас з'яўляецца каштоўным з таго, што мы тут абмяркоўваем. Калі не, то просто назаўтра забудзьце пра гэты сазвон, нібыта яго і не было ў вашым жыцці. Але калі сапраўды штосьці вы пачулі, штосьці ёкнула ў сэрцы, штосьці адбілася ў вашым такім светапоглядзе, свядомасці, што тое, пра што мы гаварым, чым мы займаемся, вы лічыце гэта вартым і важным, то сапраўды 15 хвілін часу для рэгістрацыі з 11 па 17 траўня для таго, каб паўплываць на тое, хто войдзе ў прадстаўнічы орган, хто будзе прадстаўляць вас і хто будзе казаць ад вашага імя на міжнародных і не толькі міжнародных пляцоўках. Мы будзем вельмі рады яшчэ ў будучыні мець магчымасць з вами камунікаваць. Для гэтага мы мусім патрапіць у Координацыйную раду, каб мець магчымасць вас пачуць і вырашаць тыя пытанні, фармаваць тую павестку, якая з'яўляецца часткай вашых патрэбаў і вашых запытаў. Таму вельмі разлічваю на нашу супрацу штодзённую і стратэгічную будучыні. Спіс нумар 2, як вы ведаеце, як вы бачыце, за нас гавораць нашыя справы. Дзякуй вялікі, сябры. Усім да пабачення.